Веды в сучасным свеце. У інфармацыйнай цывілізацыі стане вызначальным. Яго першапачатковае значэнне раздзел услоўнікі. Бо што такое артылерія? Адлюстраванне рэчаіснасці чалавека. Шахматы – гульня з элементамі тактыкі, якая вядзецца белымі і чорнымі фігурамі. Гульня ў вялікай ступені, падобная да сучасных шахмат, упершыню згадваецца ў персідскіх летапісах 6 стагоддзя нашай эры. Там жа падрабязна апісваюцца назвы фігур і іх дзеянне. Бліжэй да 9 стагоддзя шахматы пранікаюць з усходу ў Іспанію і Русь. Шахматы былі распаўсюджаны гульнёй нашых продкаў. Аб гэтым сведчаць археалагічныя знаходкі. Так у старажытным Берасце была знайдзена фігурка караля. Часцей за ўсё выявы фігуркі былі вельмі умоўныя. Касцяны ж кароль, знойдзены ў Берасце, выкананы надзвычай рэалістычна, і нават напрошваецца здагадка, што 1000 год таму гэтая міні-скульптурка, выразаная з касці, мела свайго прататыпа. Шахматы былі створаны як гульня, якая імітуе ваеннае дзеянне і развівае ў гульцоў стратэгічнае мысленне. Таму шахматы вельмі любілі гуляць адукаваныя вайскоўцы. Гульнёй шахматы таксама сур'ёзна захапляліся і арыстакраты. Дагэтуль лічаць, што сапраўдны дыпламат павінен умець гуляць у шахматы. Згодна з звесткам фальклору, у шахматы гулялі і прасталюдзіны. Так, у адным з твораў Уладзіміра Караткевіча сустракаецца легенда, па якой звычайная беларуская дзяўчына бярэцца граць у шахматы з мангольскім ханам, абыгрывае яго і гэтым выратоўвае сваю вёску ад рабаўніцтва. Цікава, што некаторы час духавенства выступала супраць шахмат, накладала забароны і пакаранні для гульцоў. Нягледзячы на гэта, папулярнасць шахмат расла на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Шляхта – дробнапамеснае дваранства ў Польшчы, украінскіх ваяводствах і ў вялікім княстве літоўскім. Першапачаткова шляхта і звязаныя з ёй шляхецкія вольнасці былі выключна польскай з'явай. Аднак у 1447 годзе адбыўся чарговы этап аб'яднання Вялікага княства літоўскага і польскага каралеўства. У выніку беларускія і украінскія баяры уліліся ў склад шляхты. Ініцыятарам гэтага аб'яднання было менавіта дваранства. Дваране прагнулі атрымаць адмысловыя правы, якія значна абмяжоўвалі ўладу князя і караля і дазвалялі шляхце абіраць кіраўніка дзяржавы. Шляхта складала 30% насельніцтва Рэчы Паспалітай, што значна пераўзыходзіла працэнт дваранства ў іншых краінах. Па кошыцкаму прывілею 1374 года шляхта вызвалялася ад усіх дзяржаўных павіннасцяў за выключэннем плацяжоў пазямельнага падатку. Звычайна, пад шляхтай маецца на ўвазе польскае рыцарства, аднак паміж імі існавала адрозненне, якое ўзнікла ў 14 стагоддзя. Рыцарства магло быць радавым. Акрамя таго, сустракаліся рыцары, якія паходзілі з сялян. Шляхцічы ж мелі свой герб, сваю радаслоўную і свае шляхецкія прывілеі, якія часам праяўляліся ледзь не ва ўсіх сферах жыцця. Так, напрыклад, віра за забойства шляхціча была вызначана ў 60 грывняў, а за радавога рыцара складала ўсяго 15. Большасць шляхта была малазямельнай і небагатай. Тым не менш, нават бедныя шляхцічы выразна дыстанцавалі сабе ад простага сялянства. Сапраўдны шляхціч аддаў перавагу смерці з голаду, але не зганьбіў сабе фізічнай працай. Акрамя таго, усе шляхцюкі адрозніваліся несуцішным гонарам. Усе гэтыя рысы дробнай шляхты былі дасціпна абсмяяны ў п'есе Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча «Пінская шляхта».